Вітаю всіх на Свабодзе Прэміум. З вами Ганна Соус. І сёння моя суразмоўца, даследчыца Цэнтра новых ідэй, аспірантка паліталогіі ў шведскім універсітэце Карлстад-Лесе Руднік. Яна рабіла даследаванне пра тое, як мяняўся медыйны вобраз Беларусі ў 2020-2021 годах. Добрый дзень. Вітаю, Ганна, вельмі прыемна, дзякуй. Я з цікавасцю пазнаёмілася з даследаваннем. Найперш, проста раскажыце публікацыі, якіх замежных СМІ вы аналізавалі і самыя, якія галоўныя высновы былі зроблены па выніках даследавання. У межах нашага даследавання мы рабілі аналіз замежных выданняў, і гэта былі выданні з 7 розных краінаў: Расія, Польша, Швецыя, Францыя, Іспанія, ЗША і Германія. І агулам мы закранулі 10 выданняў і больш за 3000 артыкулаў. І гэта даследаванне складалася таксама з двух частак. То бок аналіз медыяў, гэта была першая частка, а другая частка гэта была размова з прадстаўнікамі палітычных сілаў, дыяспар і сацыяльна-палітычных праектаў, якія працуюць з замежнымі СМІ. Бо мы хацелі таксама паглядзець, як яны ўспрымаюць вобраз Беларусі ў замежных СМІ і паглядзець на тыя стратэгіі, якія яны абіраюць для супрацоўніцтва з замежнымі СМІ. Агулам, канешне, тут можна пра шмат што сказаць як вынік даследавання, але я думаю, што варта узгадаць некаторыя з іх. Першы вынік гэта пра тое, што пра Беларусь пачалі пісаць менш. То бок спачатку з пікам пратэснай хвалі вядома, што Беларусь стала з'яўляцца ў замежных СМІ больш часта, але гэтая хваля хутка спала і зноў вярнулася на час, які на тую актыўнасць замежных СМІ, якая была да выбараў. То бок пра Беларусь сталі пісаць менш ужо пад канец 2020 году. У 2021 там колькасць артыкулаў значна меншая, чым у 2020 пасля пачатку пратэстаў. І гэта таксама нармальна, таму што ва ўсіх падзеяў ёсць свой такі медыйны цыкл, таму вядома, што замежныя журналісты і таксама грамадства не будуць пісаць пра падзеі ў Беларусі некалькі ці нават год запар, калі не адбываецца нейкіх пікавых падзеяў. Таксама мы пабачылі, што самымі цікавымі падзеямі для СМІ тэмамі сталі трагічныя такія рэчы, гэта рэпрэсіі, затрыманні, эміграцыі ці непажаданыя эміграцыі не па сваёй волі, кейс з самалётам, Ціманоўскай і гэтак далей. То бок такія непрыемныя сітуацыі былі заўважаныя замежнымі СМІ. Але агулам топ-3 тэмы, якія ўзгадваліся, гэта выбары, пратэсты, асоба Святланы Ціханаўскай і беларускія незалежныя СМІ, беларускія медыа. У першую чаргу рэпрэсіі супраць іх. І апошняе, напэўна, што варта адзначыць як вынік даследавання, гэта тое, што калі мы параўноўвалі ўяўленні людзей, якія працуюць з замежнымі СМІ у межах фокус-групы з вынікамі медыа-аналізу, мы зразумелі, што тут не хапае крыху разумення таго, што насамрэч цікава замежным журналістам. Бо тое, што удзельнікі фокус-групы адзначалі як цікавыя тэмы для замежнікаў, насамрэч не адлюстравана ў аналізе медыавыданняў, які мы зрабілі. Вот тут якраз што цікава замежным журналістам, маё пытанне такое, у якіх выпадках акцэнты, тэмы, падзеі, якія асвятлялі беларускія і замежныя СМІ не супадалі. Калі ў якіх выпадках тое, пра што было цікава замежным СМІ, не было цікава беларускім, ці яны глядзелі інакш на адну і тую ж падзею? Тут варта пачаць з таго, што мы не праводзілі аналіз беларускіх СМІ, мы фокусаваліся толькі на замежных, але калі параўнаць гэты аналіз замежных выданняў з маім асабістым успрыняццём і тымі навінамі, якія я назіраю ў беларускіх СМІ, то можна сказаць, што, напрыклад, міжнародныя візіты Святланы Ціханаўскай, нават самыя буйныя, яны займалі вельмі шмат месца ў павестцы беларускіх СМІ, але ў той жа час амаль не былі адлюстраваны ў замежных выданняў. То бок нават такія буйныя сустрэчы, як з Байденам ці з прэм'ерам Брытаніі, яны не былі заўважныя ў гэтых выданнях. То бок там, напрыклад, адзін нейкі артыкул, які адзначае проста факт сустрэчы, але ў той жа час ніякага такога глыбокага аналізу, размоваў з экспертамі, як было гэта ў беларускіх СМІ, не назіралася.
Можна таксама казаць пра асобаў. То бок мы бачылі, што сярод асобаў беларускіх дэмакратычных сілаў, скажем так, прадстаўнікоў беларускай апазіцыі, больш за ўсё пісалі пра Святлану Ціханаўскую і вельмі мала пісалі, напрыклад, пра Латушку ці пра Цапкала, пра людзей, якія знаходзяцца ў турмах, таксама даволі мала пісалі. Таму вот калі казаць пра асобаў, то тут акцэнты адрозніваліся. Вось, напрыклад, пра таго ж Латушку даволі шмат мы бачым у беларускіх выданнях, але у замежных выданнях там проста колькасць артыкулаў за ўвесь год была вельмі малой. І калі яна была, то ў першую чаргу была звязана з эміграцыяй палітыка. Вось. Ну і апошняе, напэўна, што я лічу вельмі важным, гэта тое, што замежныя СМІ не пішуць пра палітзняволеных. То бок рэпрэсіі агулам узгадваюцца, але няма такога вот дыскурсу, які доўгі час быў даволі заўважным у беларускіх СМІ, з нейкімі канкрэтнымі прыкладамі палітзняволеных, што ім трэба, як у іх жыццё праходзіць у турме і гэтак далей. То бок вядома, што тут проста гэта іншы ўзровень, але даволі адметным было тое, што пра палітзняволеных агулам ці нават такіх вядомых палітзняволеных пісалі вельмі мала. Я так разумею, што па часе просто вы не паспелі закрануць мігранцкі крызіс, бо даследаванне рабілася раней, так, аналіз яго, а крызіс больш-менш свежы, так? Ці быў закрануты ён? Ну, ён быў закрануты літаральна, там 1 месяц яго быў закрануты, таму тут вельмі цяжка казаць, што мы можам зрабіць нейкія высновы на пададзеных нашага даследавання. Вы сказалі ўжо пра тое, што менш сталі пісаць, пачынаючы ад жнівня 2020-го і завяршаючы цяпер, больш за год мінула. Як змяніўся медыйны вобраз Беларусі, калі гэтыя 2 гады параўнаць і гэты перыяд параўнаць? Як па нашым аналізе, так і па выніках фокус-групы мы бачым, што пра Беларусь у 2020-2021 пішуць меней, чым у 2020-м, гэта то, што я ўжо адзначала. Аднак пры гэтым відавочны некаторыя тренды. Напрыклад, замежныя журналісты, адпаведная замежная аўдыторыя стала больш разумець пра Беларусь. То бок матэрыялы сталі больш якаснымі і больш дэталёвымі, і тыя ж удзельнікі фокус-групы адзначаюць, што журналісты сёння не звяртаюцца з дзіўнымі ці простымі пытаннямі пра Беларусь, у іх даволі высокая экспертыза ўжо у тым, што адбываецца ў Беларусі. Пра беларусаў таксама зараз пішуць больш як пра асобную нацыю. Хаця ўсё роўна многія журналісты працягваюць змяшаць Беларусь нейкім чынам у расійскі кантэкст, але тут важна сказаць пра то, што ўсё роўна гэтая агентнасць беларусаў як нацыі за кошт пратэстаў, за кошт актыўнасці, актывізма і даволі такіх вядомых палітыкаў стала ўсё ж такі больш заўважнай, чым раней. Ну, свету таксама стала вядома пра рэпрэсіі, пра тое, што адбываецца ў краіне ў больш нейкім канкрэтным на больш канкрэтных прыкладах, і гэта таксама важна. Ну і апошняе, напэўна, што варта адзначыць, гэта змены, якую мы можам канкрэтна даказаць на лічбах артыкулаў, якія мы прааналізавалі, і гэта змена тэндэнцыі выкарыстання назвы нашай краіны. То бок у некаторых мовах Беларусь выкарыстоўваецца ў форме аналагу белай Расіі, то бок, напрыклад, у французскай мове ці іспанскай, і мы заўважылі, што колькасць такіх артыкулаў моцна паменшылася, ці у нашым выпадку паменшылася на 9%, і калі у 2020 годзе назву белая Расія ці яе аналагі ў замежных мовах выкарыстоўвалі ў 19% артыкулаў, плюс 7% артыкулаў таксама выкарыстоўвалі абедзве назвы ў межах аднаго артыкулу, што таксама цікава, то ў 2021 ужо толькі 10% матэрыялаў выкарыстоўвалі назву белая Расія, а большасць, абсалютна большасць выкарыстоўвалі назвы Беларусь, нават у тых мовах, дзе выкарыстанне белая Расія было неяк лінгвістычна, гістарычна абгрунтаваным і дамінавала ўсе мінулыя годы. Наколькі згадванне сітуацыі, аналіз сітуацыі ў Беларусі, рэпартаж пра сітуацыю ў Беларусі ў заходніх СМІ можа ўплываць і ўплывае на прыняцце палітычных рашэнняў у краінах, дзе гэтыя СМІ знаходзяцца? Ці ёсць хаця б нейкая сувязь?
Ну, з аднаго боку, варта сказаць, што ў заходніх краінах СМІ сапраўды з'яўляецца моцным голасам і так званай гэтай чацвёртай сілай, якая мае ўплыў на палітыку. З іншага, цяжка сказаць, якую долю ад вот гэтага асвятлення ва ўплыве на палітычныя рашэнні маюць менавіта СМІ. Таму СМІ з'яўляецца добрым інструментам прасоўвання, які можа потым уплываць на палітычную павестку. І вот удзельнікі фокус-групы нам казалі, напрыклад, што калі яны працуюць з замежнымі СМІ, то тыя адзначаюць ім, што сапраўды увага ў СМІ вельмі моцна ўплывае на палітычныя дзеянні. Там так вот некаторыя прадстаўнікі палітычных сілаў давалі канкрэтны прыклад таго, як увага ў СМІ падвышала верагоднасць палітычнага дзеяння. Напрыклад, тая ж там сустрэча Святланы Ціханаўскай з Байденам. То бок гэта у нейкай ступені адбылося праз вялікую увагу і такі мяккі медыйны лабізм. Вы гаворыце пра тое, што за гэтыя гады шмат журналістаў і шмат аўдыторыі СМІ ведаюць, значна лепш ведаюць пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Тым не менш, напэўна, ёсць нейкія памылкі, недакладнасці, стэрэатыпы. Што вы ў публікацыях заўважылі? Да, вот мы вырашылі таксама сфокусавацца на тым, якія памылкі робяць замежныя СМІ. І гэта было менавіта вот у тым разрэзе, як вы кажаце, важна. Трэба было паглядзець, наколькі вось эта экспертыза суадносіцца з памылкамі, якія робяць журналісты. Гэта могуць быць фактычныя, факталагічныя памылкі, альбо нейкія недакладнасці ці стэрэатыпы. І вот мы заўважылі, што, напрыклад, Ціханаўскую называюць часта праваабарончай актывісткай. Яшчэ там былі розныя варыянты, якія не надаюць ёй як бы тую палітычную легітымнасць, якую надаюць ёй беларусы. Хаця падаецца, што палітыкі, у прынцыпе, пагаджаюцца міжнародныя на тым, каб называць яе палітычным лідарам. У той же час у СМІ гэта бывае па-рознаму, і часта, вот, як у гэтым прыкладзе, праваабарончы актывіст, напрыклад. Таксама бачылі, што Калеснікаву называлі кандыдаткай у прэзідэнты. Часта вельмі пісалі пра тое, што Лукашенко выйграў выбары. Хаця, на самом пачатку нашага аналізу, то бок у жніўні 2020 года, таму што шмат каму з замежнікаў не было зразумела, у чым розніца, як бы, напэўна, я так проста спекулюю, што, напэўна, не было зразумела, у чым розніца паміж мінулымі кейсамі, калі Лукашенко называлі пераможцам, а тут ужо як бы не пераможца. Таму вот гэты кейс, потым пісалі, што на вуліцы выйшлі 10 тысяч беларусаў, калі на вуліцах было 100 тысяч як мінімум. Ну і такое вось, што адзначалі удзельнікі фокус-групаў, прасілі інтэрв'ю з Віктарам Бабарыка фізічнага, калі ён ужо некалькі месяцаў знаходзіўся ў турме. Апошняе, напэўна, што варта ўзгадаць, гэта хвалявала шмат каго з палітычных сілаў, з якімі мы размаўлялі. Яны казалі пра тое, што Беларусь часта ўпісваюць у кантэкст Расіі, нават калі гэта абсалютна недарэчна, і не бачыць яе самастойным актарам. Калі Святлана Ціханаўская была ў Чэхіі, чэшскія СМІ называлі яе лідаркай беларускай апазіцыі, што, напэўна, не самая правільная фармулёўка, але ёсць складанасці сапраўды з тым, як называць Святлану Ціханаўскую. Многія называюць дэмакратычная лідарка Беларусі, ёсць розныя формы. Ці адсочвалі вы, якія СМІ, у якіх выпадках называлі ці называюць, працягваюць называць Лукашэнку прэзідэнтам, і як найчасцей называюць Ціханаўскую ў розных заходніх СМІ? У межах гэтага даследавання мы наўмысна прынялі рашэнне не глядзець на вобраз Лукашэнкі, таму што гэта адцягнула шмат у нас увагі. Мы ведаем, што вобраз Беларусі ён не складаецца выключна з вобраза Лукашэнкі, і ўсё роўна ў шмат такіх замежных СМІ гэта з'яўляецца дамінуючай такой фігурай, ён з'яўляецца. Таму мы вырашылі наўмысна не глядзець на гэта, але таксама такое даследаванне можна ў будучыні правесці, это было б цікава паглядзець. Але мы глядзелі на тое, як Святлана Ціханаўская ўзгадваецца у замежных СМІ, і часцей за ўсё Ціханаўскую называюць палітычнай лідаркай, зарэгістраваным кандыдатам ці палітычнай уцякачкай. Наша гіпотэза тут была таксама, што часта у 2020 годзе называлі жонкай Ціханаўскага, і насамрэч яна не пацвердзілася. Жонкай Ціханаўскага яе называлі ў даволі рэдкіх выпадках. Больш за ўсё менавіта фігуравала такая фармулёўка, як палітычны лідар ці лідар беларускага грамадства, беларускага народа, там у розных фармулёўках.
Яшчэ такое пытанне, ці былі сярод аўтараў публікацый беларусы, якія давно жывуць у гэтых краінах, якія лепш разбіраюцца ў сітуацыі, ці ў большасці выпадкаў гэта все грамадзяне тых краінаў, адкуль СМІ? Ну, насамрэч мы таксама не глядзелі, мы не аналізавалі аўтара, таму не магу адказаць на это пытанне. Ну, магчыма, это таксама сыграла бы нейкую ролю, калі б мы паглядзелі, але мы на это не звярталі ўвагу. Ці вы звярталі ў сваім даследаванні ўвагу на тое, як часта іншыя міжнародныя падзеі, так бы мовіць, перабіваюць беларускую тэму ў замежных СМІ, выбары ў ЗША ў свой час, там, пандэмія, сітуацыя ў Афганістане і так далей. Ці магчыма, каб беларуская тэма так стала, прысутнічала ў заходніх СМІ без гучных навінаў, проста з прычыны гуманітарнага крызісу, бо гэта просто увага да краіны, дзе адбываюцца жорсткія рэпрэсіі. Тая самая гуманітарная катастрофа, калі параўноўваць з Афганістанам, з улікам розных рэгіёнаў. Ну, у любых медыйных падзей ці у любых падзей, у прынцыпе, ёсць свой нейкі медыйны цыкл, зноў ж такі, і Беларусь тут не выключэнне, таму чакаць, што краіна будзе ў павестцы ўвесь час, гэта, напэўна, крыху наіўна. Журналістам цікавы такія дэвіянтныя, турбулентныя сітуацыі, і таму ў выпадку, калі рэпрэсіі сталі такой непрыемнай нормай нават для саміх беларусаў, тут яны сталі таксама не такімі цікавымі для замежных СМІ, як, можа быць, нам бы, як беларусам хацелася. І што можна было б у гэтай сітуацыі рабіць, каб падвышаць увагу, гэта прапаноўваць нейкую унікальную інфармацыю, унікальныя каментары, калі это тычыцца палітыкаў, і знаходзіць новыя спосабы злучэння беларускай павесткі з мясцовай павесткай краіны, дзе знаходзяцца гэтыя СМІ. То бок палітычныя, культурныя стасункі, яны насамрэч з'яўляецца некепскім крокам тут, яны падвышаюць сапраўды медыйную ўвагу, але тое, што нам варта прызнаць, што падзенне Беларусі ў замежнай павестцы гэта нармальна. На фоне тых падзеяў, якія адбываюцца ў свеце, зноў ж такі вось тыя прыклады, якія вы прыводзіце, мы самі бачым, як яны становяцца амаль незаўважнымі ўжо для кожнадзённага чытача гэтых замежных СМІ. Бо тут важна прыняць рэальнасць, але таксама гэта не значыць, што нічога нельга зрабіць. Можна заўсёды дапамагаць журналістам і нейкім чынам накіроўваць дыскурсы, праз якія яны падаюць інфармацыю пра сітуацыю ў нашай краіне. Якой вы бачыце ролю беларускай дыяспары ў прасоўванні беларускай тэмы ў сусветных медыа? Ну, от як я у пачатку узгадала, дыяспара гэта была адна з групаў, з якімі я размаўляла падчас гэтага даследавання, і насамрэч, акрамя таго, што дыяспара ўзмацнілася пасля пачатку палітычнага крызісу, мы бачым, што яны таксама сталі больш якасна працаваць журналістамі. То бок я там пачула пра гатовыя медыяспісы з ранжыраваннем журналістаў і выданняў, хто пра якія тэмы піша, і пра блізкія асабістыя кантакты са СМІ, і пра злучаныя нейкія каардынаваныя міжнародныя меседжы паміж рознымі дыяспарамі. То бок тут бачна, што дыяспары паляпшаюць і распрацоўваюць сваю стратэгію супрацы з міжнароднымі выданнямі, і гэта дае свае нейкія плюсы, таму што, напрыклад, у даследаванні таксама я ўзгадваю, што шведская і украінская дыяспара прывучылі не называць Лукашенка прэзідэнтам. Вот это яны лічаць сваёй, як бы такой, сваёй справай, якую яны могуць праілюстраваць. Менавіта гэта мы дамагліся. І яны даюць некалькі такіх прыкладаў, і мне падаецца, што па гэтых прыкладах мы бачым насамрэч, што дыяспара адыгрывае вельмі важную ролю, таму што яна з'яўляецца пэўным такім каардынатарам ці звяном сувязі паміж беларускімі дэмакратычнымі сіламі і павесткай і замежнымі грамадствамі, бо яны там жывуць, адчуваюць гэты кантэкст і могуць звязаць сітуацыю ў Беларусі з кантэкстам у пэўнай краіне. Ну, вот, яны таксама адзначалі, што журналісты часта звяртаюцца да іх за верыфікацыяй, за факт-чекінга, каб патлумачыць 100 тысяч пратэстоўцаў. Гэта шмат ці гэта мала? Ці нейкія іншыя рэчы. Ці ў Чэхіі, напрыклад, мне распавядалі пра тое, што журналісты звяртаюцца да дыяспар для таго, каб правільна напісаць імёны беларускіх палітыкаў праз беларускую транслітарацыю. Вось такія нейкія рэчы і такія функцыі дыяспара выконвае ўжо на працягу больш году. І я лічу, што это вельмі важна.
вельмі важна падтрымліваць вось гэтыя памкненні беларускай дыяспоры, якія ўплываюць таксама на медыйную павестку, што тычыцца Беларусі. Леся, вы уже сказали про то, что вы свядома не вывучали, як асвятлялася асоба і дзеянні і заявы Александра Лукашэнкі. Тым не менш, вот у меня пытанне про нядаўняе інтэрв'ю яго, інтэрв'ю для BBC, ну, і розныя яго інтэрв'ю заходнім СМІ, яны не вельмі часта, але тым не менш ёсць. І наколькі вот такія інтэрв'ю, як недавно было для BBC, рэдкае крытычнае інтэрв'ю, маюць уплыў на фармаванне грамадскай думкі, цікавасці да Беларусі ва ўсім свеце? Як вы мяркуеце? Ну, мне падаецца, што апошняе інтэрв'ю для BBC стала ў нейкім плане рэзанансным, канешне, для беларускага грамадства. І ў першую чаргу яно выкарыстоўвалася ў беларускім грамадстве палярызаванымі бакамі, то бок як прапагандай, так і дэмакратычнымі сіламі кожны адтуль узяў тое, што хацеў, тыя аргументы, якія хацелася. Але я не думаю, што гэта інтэрв'ю выклікала ажыятаж у замежных СМІ. Зноў жа такі, мы не праводзілі спецыяльны аналіз, але па тым, што я магу заўважыць, мне падаецца, што за мяжой яно, магчыма, падсвяціла яшчэ раз міграцыйны крызіс, бо загалоўкі міжнародных выданняў, яны ў асноўным тычыліся таго, што Лукашенко прызнаў, што Беларусь дапамагала мігрантам праходзіць мяжу, у той жа час іх ніхто не запрашаў. То бок гэта асноўны такі загаловак, які тут быў заўважаны, але замежныя СМІ не казалі пра рэпрэсіі, не казалі пра тое, што вот беларускія СМІ падкрэслівалі пра прызнанне таго, што адбывалася на Акрэсціна, напрыклад. То бок увага ёсць, але, магчыма, яна зноў жа такі скіравана крыху не ў той бок, як падаецца нам, ці як бы нам хацелася. Ну і ў беларускім грамадстве зноў жа такі варта падкрэсліць, што вот тут прапаганда вельмі палюбіла гэта інтэрв'ю, бо заўважна, як там яго кавалкі нават на англамоўных версіях нейкіх сайтаў там вот этих дзяржаўных, яны ўсё роўна неяк цытуюцца, прыводзяцца прыклады і так далей. Але я думаю, што іншай частцы грамадства гэта проста яшчэ раз падкрэсліла вот эту агрэсіўную, неадэкватную манеру размовы чалавека, які прэтэндуе на пасаду лідар Украіны. То бок яна была абсалютна грубай і недарэчнай, і я думаю, што гэта такім чынам паўплывала на беларускае грамадства добрым для нас чынам, да? То бок гэта яшчэ раз падсвяціла тыя слабыя бакі, якія ёсць увогуле ў беларускай вот этой сістэме кіравання. Дзякуй вялікі. Гэта была даследчыца Цэнтру новых ідэй, аспірантка паліталогіі ў шведскім універсітэце Карлстад Леся Руднік. Яна рабіла даследаванне пра тое, як мяняўся медыйны вобраз Беларусі ў 2020-2021 годах. Дзякуй вялікі. Дзякуй, Ганна. Всяго найлепшага. Да пабачэння. Да пабачэння.